Ірина Драхлова працуе лесаводам ужо 5-й год. Яе задача назіраць па відэасістэме за сітуацыяй у лясах і своечасова выяўляць узгаранні. Сістэма відэаназірання «Вартаўнік» – надзейны памочнік чалавека. Пры фіксацыі узгарання сістэма падае аператору сигнал. Всю свою сетку, все свои квартала мы все осматриваем и захватываем еще российскую территорию и Украину. Наши камеры, если солнечная вообще погода, бьют очень далеко, больше 40 километров. Відэаназірання за лесам вядзецца з ранняй вясны да позняй восені. Але сёлета яно пачалося раней звычайнага. Сухое надвор'е, нізкі ўзровень вільгаці і моцныя вятры стварылі пажаранебяспечную сітуацыю. Зараз яна ацэньваецца 4-м узроўнем з 5 магчымых. Гэта значыць, што лясы нельга наведваць нават для прагулкі. Асноўная прычына лясных пажараў звязана з чалавечым фактарам. Неасцярожнае абыходжанне з агнём прыводзіць да значных страт. Дарэчы, пасля пажара аднаўленне экасістэмы займае да 50 гадоў. Працэс можна паскорыць мэтанакіраванымі лесапасадкамі, але гэта таксама патрабуе сіл і сродкаў, а таму значная ўвага прафілактычнай рабоце з насельніцтвам. Сярод адмоўных фактараў лясных пажараў эколагі называюць таксама забруджванне атмасферы, бо лес асноўны пастаўшчык кісларода, плюс гібель жывёл і карысных мікраарганізмаў. Апрача таго, падчас гарэння выдзяляюцца таксічныя рэчывы, якія могуць прывесці да шэрагу цяжкіх захворванняў.